Доброго ранку! Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку! Лесик, Лесик, ты глядзеў прагноз надвор'я? Што нас заўтра чакае? Не глядзеў, але і так магу адказаць. Магчыма, будзе дождж. О, а адкуль ты гэта ведаеш? Думаю, просто пора такая. Восенью ў любы дзень можа пайсці дождж. І гэта вельмі дрэнна. Чаму? Таму што я на заўтра запланавала фотасесію ў Восеньскім парку. І ў чым праблема? А як я пад дажджом буду фатаграфавацца? Мокрай Кася на здымках. Гэта будзе не вельмі прыгожа. А чаму ты павінна быць мокрай? Разумнік, можна падумаць. Ты ведаеш спосаб, як мне застацца сухой пад дажджом. Кася, думаю, і ты ведаеш гэты спосаб. І ўсе нашыя гледачы. Здзекваецеся? Ды не ведаю я такога спосабу. А чаму ты не можаш фатаграфавацца пад парасонам? Тым больш, што заўтра якраз падыходзячы дзень. А што заўтра за дзень? Рознакаляровых парасонаў. Дакладна, парасон! Як я не падумала пра яго раней. У мяне ж ён такі прыгожанькі, жоўценькі. Калі пад ім ідзеш, здаецца, што на вуліцы свеціць сонейка. Дзень рознакаляровых парасонаў для таго і прыдумалі, каб расфарбаваць шэры і дажджлівы восеньскі настрой і зрабіць яго каляровым і вясёлым. Так, мне проста неабходна ўбачыць прагноз надвор'я. А цяпер табе ён навошта? Як навошта? Каб упэўніцца, што дождж будзе, і ўзяць з сабой на фотасесію парасон. А якая розніца, будзе дождж ці не? Парасон не перашкодзіць, калі дождж і не пойдзе. Будзе проста модны аксесуар. Што будзе? Кася, гэта такая неабавязковая рэч, якая можа зрабіць твой вобраз больш прыгожым. Як вы кажаце, аксесуар? Трэба запомніць. Мой парасончык сапраўды упрыгожыць фотаздымкі ў любое надвор'е. Дзякуй, сябры. Вы, як кажуць, зрабілі мой дзень. Для таго і існуе наша праграма, каб сустракацца з сябрамі кожную раніцу і рабіць дзень нашых гледачоў добрым. Так што не забудзьцеся заўтра, сябры, узяць з сабой парасоны і пасля заняткаў зрабіць некалькі прыгожых восеньскіх фотаздымкаў. Так вы адзначыце дзень каляровых парасонаў. А я успомніў прыгожы верш Тадзіяны Кляшторнай. Пра парасон? Менавіта, ён называецца «Дожджык». Мы з задавальненнем паслухаем. Дожджык часты сыпаў, ліў, па двары ручай паплыў. Пабягу хутчэй гуляць і караблікі пускаць. Парасон я распрастаў, дождж адразу перастаў. Напужаўся, мабыць, ён, як убачыў парасон. Ой, які цудоўны вершык! Значыцца, дожджык можа напужацца парасона! Ну, мы ўжо высветлілі, што ніякае надвор'е не перашкодзіць тваёй фотасесіі, Кася. Абяцаю у самым хуткім часе парадаваць вас прыгожымі восеньскімі здымкамі. Нам будзе вельмі прыемна паглядзець. А зараз, думаю, дзеткам, да і нам будзе прыемна паглядзець каляровы ранішні мультфільм. О, выдатная прапанова! Давайце глядзець! А зараз я прапаную пагаварыць пра музыку. Ай, ды што пра яе гаварыць? Яе слухаць трэба. Я, напрыклад, вельмі люблю ўсё рабіць пад музыку. Леся, а чым ты хацеў нас здзівіць? Паспрабуйце здагадацца, якія жывёлы могуць іграць у сапраўдным аркестры. Ну, думаю, такое можа атрымацца ў многіх жывёл. Давай падказку, разумнік. Калі ласка, гэтыя жывёлы адны з самых вялікіх млекакормячых у свеце. Хочаш сказаць, Лесік, што недзе існуе аркестр сланоў? Правільна! Ой, складана ўявіць. Прапаную зараз жа ўбачыць і паслухаць дзіўны аркестр. Мы на канцэрце аркестра сланоў у Таіландзе. 16 яго удзельнікаў выконваюць мелодыі на спецыяльна зробленых інструментах. Здорава! Апладысменты гіганцкім музыкантам. Вы чуеце? У сланоў атрымліваецца сапраўдная музыка. Вучоныя сцвярджаюць,
што некаторыя жывёлы здольныя падтрымліваць рытм лепш, чым людзі. Ха, якія таленавітыя! Але вельмі гучная музыка слонам не падабаецца. Калі гэтыя гіганты падыходзяць даволі блізка да жылля і ёсць пагроза, што яны пашкодзяць дамы, мясцовыя жыхары адганяюць іх рок-музыкай, якую ўключаюць на поўную моц. Арыгінальны спосаб адпужваць слоноў. Дякую за цікавы канцэрт, Лесік. А мяне даўно цікавіць вось такое пытанне пра жывёл і музыку. Ці чуюць мелодыі рыбы? Сапраўды цікава. Лесік, уже праводзіліся такія даследаванні? Так, і вучоныя высветлілі, што залатыя рыбкі не проста чуюць, але і адрозніваюць музыку розных кампазітараў. А як яны гэта высветлілі? Рыбы расказалі? Эксперымент быў даволі складаны. Залатым рыбкам уключалі музыку розных кампазітараў, але толькі пад адну мелодыю давалі корм. І што высветлілася? У канцы эксперымента рыбы не звярталі ўвагі на ежу, калі пры гэтым не гучала знаёмая мелодыя. Ну, дзівосы! Ніколі б не падумала, што рыбы таксама меламаны. Лесік здзівіў. Можаш разлічваць на ўзнагароду. А я якраз хацеў папрасіць вас уключыць мультфільм. Ды калі ласка! Сябры, ці верыце вы, што ў нас у Беларусі можна сустрэць трапічную птушку? Чаму не? Пералётныя птушкі могуць пераадольваць вялікія адлегласці. Разумнік, з табой не цікава. Усё ты ведаеш. Касю, далёка не ўсё. Сябры, хопіць спрачацца. Лепш пазнаёмце нас з беларускай трапічнай птушкай. Знаёмцеся, шчурка залацістая. Пагадзіцеся, вельмі прыгожая і яркая птушка. Большую частку жыцця шчуркі знаходзяцца ў паўднёвай Афрыцы. Некаторыя нават нікуды не адлятаюць. Але самыя храбрыя вясной збіраюцца і ляцяць да нас. Уявіце, у дарозе шчуркі знаходзяцца каля месяца. Прылятаюць у Беларусь птушкі ў канцы мая, а ўжо ў жніўні адпраўляюцца ў зваротны шлях. Праводзіць у нас шчуркі ўсяго каля 2 месяцаў у годзе. Так што сустрэць іх вялікая ўдача. За гэтыя 2 месяцы залацістая шчурка павінна паспець пабудаваць гняздо, вырасціць птушанят і з'есці шмат насякомых. Жыве дзіўная птушка ў норах, які рые ў стромкіх берагах рэк і ў сценах кар'ераў. Пры гэтым даўжыня падземнага ходу да гнязда можа складаць амаль 3 метры. Калі капае норы, шчурка выкідвае ў сярэднім 10 кілаграмаў зямлі, пры тым, што сама важыць усяго 50 грамаў. Уяўляеце, як упорта яна працуе! У Беларусі зафіксавана ўсяго каля 400 пар гэтых прыгожых птушак. Яны занесены ў чырвоную кнігу. Цікава, што шчуркі вельмі сямейныя птушкі. Яны жывуць у невялікіх групах, пара бацькоў, а побач з імі старэйшыя дзеткі, якія дапамагаюць карміць маленькіх птушанят. У сям'і можа быць да 12 птушак. Калі вы захочаце ўбачыць шчурак, ведайце, што яны вельмі любяць цяпло. Калі тэмпература паветра ніжэй за плюс 10 градусаў, яны амаль не лятаюць. Дзякуй за цікавае знаёмства з рэдкай птушкай. А якая ў яе назва? Шчурка залацістая. Амаль казачная жар-птушка. Дарэчы, пра казкі. Кася, ты так вынаходліва шукаеш намёкі на казкі. Ды ніякіх намёкаў. Я так проста і гавару, што самы час уключаць казачнае відовішча мульцік. А зараз час развітвацца. Сябры, мы жадаем вам паспяховага. Карыснага. І абавязкова вясёлага дня. А нам засталося толькі дамовіцца пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не праспіце!